Гісторыя Радашковіча касцёла Найсвяцейшай Троіцы цесна звязаныя. Першы ўспамін аб мястэчку – гэта якраз інфармацыя аб стварэнні парафіі ў 1447 годзе. Шмат гадоў, мноства падзей налічвае каталіцкая царква, перабудаванні, змены ўлады, ганенні і забойствы вернікаў. Але вядомы касцёл не толькі багаты гісторыяй, але і выбітнымі асобамі. Менавіта тут 138 год назад быў ахрышчаны маленькі Іван Луцевіч, знакаміты класік беларускай літаратуры, народны пясняр Янка Купала. Безумоўна, апроч таго, што ён тут быў ахрышчаны, у яго была вельмі веруючая сям'я. Яна пражывала ў Вязанцы, потым Янка Купала працаваў тут у мястэчку Радашкавічах і таксама наведваў гэту святыню. І, напэўна, натхнёныя шмат якія літаратурныя творы якраз духоўнымі разважаннямі, якія атрымліваў, магчыма, слухаючы Біблію, святое пісьмо ў гэтай святыні. Таксама ў гэтай святыні былі ахрышчаныя бацькі братоў Луцкевічаў, таксама яны ёсць заснавальнікамі беларускай дзяржаўнасці, мы ведаем. І гэта таксама вельмі знакаміта, што маладзечаншчына дала такія вялікія постаці. І можам казаць, адсюль пачынаецца і фармаванне ў нечым і мовы нашай краіны, і нават дзяржаўнасці краіны. Велічны музычны інструмент гучаў у касцёле 60 год назад. Пасля ўлады размясцілі ў будынку завадскі цэх, арган быў фактычна знішчаны. Некалькі год таму царкву быў прывезены клавішны інструмент з Браслава. Працы па рэканструкцыі аргана вядуцца 4-й год, і хоць работа яшчэ не скончана, на богаслужэннях ужо гучыць музыка. Кожная святая імша суправаджаецца арганам. Граюць двое мясцовых жыхароў і музыка з Маладзечна. Тыя, хто, напэўна, займаюцца музыкай, цудоўна ведаюць. Ніколі электронная, ніколі нейкія там электрычныя прыстасаванні не заменяць тое, што ёсць натуральным гукам. У яго ёсць свая адметная прыгажосць, і тое самае гэты арган. За клавішамі караля музычных інструментаў Дмітрый Лотаў. Менавіта ён і займаецца рэстаўрацыяй аргана. Майстар прыязджае з Расіі, дзе працуе ў вялікім тэатры оперы і балета, і ў маскоўскай філармоніі. Сёння арган гучыць не ў поўны голас. Плануецца, што пасля рэстаўрацыі яго моц будзе 26 галасоў, а сам інструмент стане 4-м па велічы ў Беларусі. Варта адзначыць, што ў яго дастаткова багатая гісторыя. За аснову ўзяты польскі арган. Ён складаецца з частак розных інструментаў. Спачатку меў невялікія памеры, але ў 70-х годах 20-го стагоддзя майстры з Латвіі яго пашырылі. Орган состоит любой абсолютно из 3 главных частей. Это, во-первых, воздухонагнетающая система, мотор, который дает воздух. Во-вторых, клавиатуру или управляющий механизм, который сзади вас, и виндлада, по-немецки виндладе, или по-польску ветровница, на которой стоят трубы. Вот. И трубы, вот, это то, что непосредственно звучит в любом органе, да, если это настоящий орган. Когда начали вот, работу уже конкретно, выяснилось, что старая электрика, которая стояла, что она абсолютно никуда не годится, что она надлежит полной замене. Вот, и мы решили модернизировать, выписали очень хорошие части, вот они тут стоят, эти соленоиды. Вот, и все это поменяли. Тоже начинка в кафедре, вот в игровой тоже все новое, клавиатуры новые, там, в общем, очень много пришлось переделать. Ну, кроме того, сами трубы, они требуют во многих случаях такого серьезного ремонта. У нас здесь будет еще 3 дополнительных регистра, которых пока вот здесь уже нет внутри. Вот. А так он весь стоит, и сейчас я занимаюсь тем, что подключаю и ввожу в действие то, что уже вот имеется. Кожны рад трубак – гэта пэўны тэмбр. Іх розніцай і спалучэннем вызначаецца багацце гучання. Арган мае больш за 800 дэталяў, некаторыя з іх зроблены ў 19 стагоддзі, іншыя ў 20-м. Новыя прылады дарабляюцца і сёння. Наперадзе праца над праспектам. Гэта фасад, твар інструмента, які бачны з першага паверха касцёла. Пасля гэтага арган будзе мець завершаны выгляд і зможа ў поўнай меры парадаваць прыхаджан. Дарэчы, менавіта за іх ахвяраванні і вядуцца працы. Алеся Ушакова, Алексей Андрыеўскі, МКТБ.